Ішоў такі вялікі дзядзя, пузаты, і кажа, а на маё пузо будзе, я говорю, зраблю. Але я яго яшчэ не бачыла. Кажуць, у Беларусі ўсе марусі. Моя мама і мой тата. Я зрабіла іх вось такими ляльками. Уничтожают все бактерии сразу вокруг нас, понимаете? И ребенок потом высыпал спокойно. Ну а цяпер показываю. У мяне ўсе работы як зроблены некалі было. Кожны шоўчык зроблены ручной. Вот гэта цалкам ручная праца. Ну цяпер скажыце, колькі за яе браць. Калі я працую месяцамі да гэта. І калі я говорю, я ж працавала месяц, я хочу вашу зарплату за месяц. Так што я вам яе аддам?